Людей слухай, а свой розум май. Казка беларуская. Быў адзін дурнаваты чалавек, захацелася яму пайсці на кірмаш. Злавіў ён белага пеўня, засунуў за пазуху, да і пайшоў. Прадам, думае пеўня, куплю махоркі. Яшчэ не дайшоў да кірмашу, а тут ужо яго і купцы сустракаюць. Што прадаеш, дзядзька? Пеўня, кажа чалавек. Дастаў ён з-за пазухы белага пеўня. Купцы паглядзелі, галавамі паківалі. Які ж гэта певень? Гэта ж заяц. Жартуюць, думае дзядзька, ліха ім. Забраў пеўня, ды ідзе далей. Прайшоў крыху, другія купцы падбягаюць. Што прадаеш? Пеўня. Паглядзелі. Які ж гэта певень? Гэта заяц. Прыглядзеўся лепш чалавек і сам да свайго пеўня. А можа і заяц, думае. Не вер вачам, відаць праўду, калі ўсе як у бубен б'юць. Так яно і ёсць. Гэта заяц. Прыйшоў ён на кірмаш. Людзей там густа, што і яблыку няма ў пасці дзе. Каля адной крамы стукаюць у патэльнік, а ля другой звоняць косамі. Пакупнікоў заклікаюць. Такі шум, гоман на кірмашы, што чалавек ледзь не аглох. Ачухаўся ён трохі і сам пачаў крычаць: «Купіце зайца, купіце зайца!» Падыходзіць да яго баба і дзівіцца: «Які ж гэта заяц? Гэта ж певень!» Да чалавек стаіць на сваём: «Заяц, кажу табе, а не певень!» Сабралася кучу народу, жартуюць з бабай. «Дзядзька праўду кажа, ці ты не бачыш, што гэта заяц?» Тут ужо і чалавек зусім паверыў, што прынёс ён на кірмаш зайца, а не пеўня. І калі хто з купцоў гаварыў цяпер, што гэта певень, а не заяц, дык ён ледзь не кулакамі на яго кідаўся. Хадзіў чалавек па кірмашы з пеўнем, і ўсё яму здавалася, што гэта заяц. Надакучыла пеўню цягацца з чалавекам, пара б ужо і на седала збірацца. Захлопаў ён крыламі, ды як закрычыць на ўвесь кірмаш: «Кукарыку!» Пачуўшы гэта, чалавек зусім збіўся з панталыку. Заяц, а пеўнем спявае. Ого! Выкінуў ён пеўня з-за пазухі, плюнуў, ды і пайшоў да хаты. Праўду кажуць старыя людзі: не той дурань, каго завуць дурнем, а той дурань, хто чужым розумам жыве. Людзей слухай, а свой розум май. Вот. Спасибо за внимание.